Добрый день, даражэнькія. Гэта раніца з Белсатам. І ў студыі мы, Святлана Зелянковская і Олег Цяткоў. Сёння 16 лістапада, нядзеля. Гэта значыць, што да канца года засталося роўна 45 дзён. Ці ўсяго 6 вікендаў. З раніцы на Белсаце, зразумела. Так, таму далучайцеся да эфіру і клічце сяброў. Вось пра што мы раскажам у наступныя 60 хвілін. Сітуацыя вакол закрыцця літоўска-беларускай мяжы. Як яна развіваецца? Калі перастануць лятаць шары з кантрабандай, а некалькі тысяч літоўскіх цяжкавікоў змогуць вярнуцца дадому? І калі беларусы зноў паедуць у Літву? Паразважаем з экспертам. Што хацела сказаць Святлана Алексеевич і як яе не зразумелі. Углядаемся ў чарговы моўны скандал, дэшыфруем выказванні на белянткі і прарываемся праз гушчар каланіяльнага мінулага. Зубр, мядзведзь, рысь. У Беларусі упалявалі яшчэ адну чырванакніжную жывёлу. Разбіраемся, чаму тыя, каго трэба абараняць, становяцца безабароннымі трафеямі. Хто гэта робіць і навошта? Ці здольна прыгажосць разагнаць восеньскую нуду? Экскурсію ў свет моды, яркіх фарбаў, элегантных строяў правядзе модная стылістка Ганна Прышывалка. І, зразумела ж, мы прапануем вам пытанні, адказы на якія будзем чакаць у каментарах. І галоўнае пытанне сёння. Раскажыце, калі ласка, як вы перайшлі на беларускую мову і чаму гэта важна для вас? Падзяліцесь гісторыямі любові да нашай цудоўнай мілагучнай мовы. Будзем натхняць аднаго ў каментарах да трансляцыі на YouTube-канале Белсат Лайв. Адказы пішыце таксама і ў каментарах на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку і Аднакласніках. У Інстаграме таксама пішыце, але дбайце пра сваю бяспеку, калі пішыце з Беларусі. Сітуацыя вакол беларуска-літоўскай мяжы ўжо некалькі тыдняў абмяркоўваецца палітыкамі і СМІ. Неўзабаве чакаем у студыі дасведчанага эксперта, а перад тым нагадаем, як усё пачалося і да чаго прывяло. Транспартны калапс на беларуска-літоўскай мяжы працягваецца. Напружанай захоўваецца пасля рашэння Літвы закрыць пункты пропуску да канца лістапада праз выпадкі паветранай кантрабанды тытунёвых вырабаў з тэрыторыі Беларусі. У адказ Менск спыніў прапусканне літоўскіх цяжкавікоў і накіраваў іх на платныя стаянкі. Паводле падлікаў арганізацыі «Лінава», за мінулы тыдзень літоўскія перавознікі ўжо заплацілі ў бюджэт Беларусі каля 5 мільёнаў еўраў. Цяпер у Беларусі заблакавана больш за 1000 літоўскіх фураў. Тым часам міліцыя шукае кіроўцаў 220 літоўских тяжковиков, якія не поставили свой транспорт на адмысловые стоянки. Очень много прицепов и полуприцепов были просто брошены водителями на проезжей части, что создавало угрозу для движения транспортных средств, а также создавало предпосылки для совершения дорожно-транспортных происшествий. Мытны камітэт Беларусі папярэджвае кіроўцаў пра магчымыя штрафы да 100 базовых велічыняў або больш за 4000 рублёў за пакіданне аўтамабіляў у непрадугледжаных для гэтага месца. На 4 пляцоўках каля пунктаў пропуску ўжо размешчаны 1045 заблакаваных фураў. Частка груза ў іх хутка псуецца. Каля сотні кіроўцаў з розных краін таксама апынуліся заблакаванымі ў Беларусі, а праца перавознікаў фактычна паралізаваная. Нягледзячы на заявы з абодвух бакоў аб намаганнях хутчэй вырашыць сітуацыю, мяжа паміж краінамі дасюль не працуе. Ну і вось такім чынам маем дакладную храналогію падзей. Спачатку масава паляцелі беларускія шары з кантрабандай, і гэта выклікала перабоі ў працы аэрапорту ў Вільні і закрыццё мяжы Літвой. Пасля гэтага Лукашенка не даў вярнуцца дадому тысячам літоўскіх кіроўцаў, цяжкавікам і паўпрыцэпам. І вось бакі быццам гатовыя да перамоваў. І каб разабрацца, што будуць абмяркоўваць на перамовах, ці будуць яны простымі, які можа быць кошт пытання, мы запрасілі да размовы вядомага літоўскага журналіста Вітаўтаса Брувераса. Вітаем, спадар Вітаўтас. Вітаем вас. Беларуская кантрабанда ішла ў Літву і раней. Раней былі, калі вы памятаеце, Вітаўтас, ільдзіны, адпраўлялі цыгарэты на льдзінах па Няўмане. Цяпер метэазонды. Паветраны шлях, вядома, больш небяспечна атрымліваецца. Але вось пытанне, чаму менавіта цяпер закрылі мяжу? Больш немагчыма цярпець? В первую очередь, я извиняюсь, я буду говорить не на белорусской мове, потому что... Зразумела. Так,
Я думаю, что начало всей этой истории, может быть, это чисто моя спекуляция, пока еще не имею достоверной информации, но начало этой истории может быть на таком жизненно-бытовом уровне. Просто часть этих шаров из-за погодных условий, когда начала заблокировала или наш аэропорт, да, может, это и не был какой-то с самого начала, я имею в виду, самих первых случаев, может, это и не был какой-то сценарий, очень хорошо продуман белорусского режима, да, минского режима. Но этот режим, что он был в доле, и есть доля, и остается, и останется в доле, пока будет существовать эта контрабанда годами. Это всем понятно и всем ясно. Но когда вот представители режима увидели, что это, кстати, совсем неплохая штука, можно литовцев и так вот потыкать, да, это они начали делать более систематично, не более систематично, а совершенно систематично, и чтобы посмотреть реакцию. Это была такая дубликация, да, такой копи-пейст, повтор миграционного кризиса, так называемого, когда совершенно там структура режима, люди режима, это была политика режима, они просто привозили людей из Ближнего Востока и других более отдаленных мест и толкали через границу их. Так вот, все началось так. Ну и должен сказать, что наши власти, официальный Вильнюс, скажем так, был в растерянности, просто не знали, как отвечать, что делать. Но сразу в такой накаленной эмоциональной обстановке, и президент, кажется, насколько правильно я помню, Гитанас Наусєда, он первым был, кто это сказал, тогда мы закроем границу, дадим им вот такой палкой по голове, и эту границу закрыли. Но, не закрыли, не вообще закрыли, там, если закрывать границу, если мы имеем в виду настоящее закрытие границы с Беларусью, так это и ЖД-транспорт же, там грузы, которые переходят. Но вот эти пограничные пункты, когда закрыли, как-то не подумали о двух вещах. Первая вещь, а как будет с поляками? Может, что-нибудь и говорили с Варшавой, не знаю, но тут сомневаюсь, после действий Варшавы, когда они открыли свои пункты. И второе, что сделает Лукашенко? И не возьмет ли он в заложники каких-нибудь людей? Да? Как бы совершенно понятные вопросы. Но они вот как-то, очевидно, в Вильнюсе не были продуманы или подняты на нужном уровне. И вот Лукашенко так и сделал. Взял заложников, кучу заложников. И теперь мы имеем ту ситуацию, которую имеем. Террорист, он просто будет выдвигать условия не только литовцам, но и американцам. Эти условия, я думаю, будут максимальнее для снятия каких-нибудь санкций. А как все это разыграется, не знает, я думаю, никто. Ни литовцы, ни сам Лукашенко, ни, страшно сказать, американцы. Ну вось, дарэчы, не пускаюць грузавікі вярнуцца дадому. Гэта ўжо, напэўна, апошняя кропля цярпення Літвы. Як зараз ідзе рэакцыя ў Літве, у народзе, ва ўладзе? Ну, разные, да, как пишут в Фейсбуке, it's complicated. Часть общества говорит, так и надо, так им и надо. И этим фуристам, и всему бизнесу, который стоит за этими грузовиками. Тут имеется в виду давняя дискуссия, которая, с войной в Украине, и особенно полномасштабной войной в Украине, дала свои плоды некоторые, что литовскому бизнесу и вообще западному бизнесу нечего делать в этих странах, Белоруссии и России, потому что, это просто слишком опасно, и только ты можешь там срубить, да, бабла быстрого,
можешь там делать бизнес, но это только вопрос времени, когда все это накроется медным тазом, да, что случится что-нибудь, скорее всего, со стороны режима, когда просто тебя ограбят или что-то такое вот в этом роде случится. Так вот тут многие люди в Литве и говорят теперь, вот видите, мы были правы, надо было раньше думать, надо было сворачивать свой бизнес, как-то переориентировать Ну так, его, так. как многие бизнесы в Зразумела, Литве зразумела. Гэта насамрэч вельмі згодны з вами. Ну вось дайшло до таго, да чаго дайшло. І вось мы чуем апошнім тыднем, што літоўскі ўрад і лукашэнскі рэжым уже публічна заявілі аб гатоўнасці весці нейкія перагаворы па сітуацыі вось вакол усяго таго, што мы бачым. І хто вось на вашу думку ініцыятар гэтага ўсяго? Мабыць, Злучаныя Штаты. І адразу ж, калі гэтыя перагаворы будуць, якое самае галоўнае пытанне будзе на гэтых перамовах? Я думаю, что тут и инициатор, сторона более Литва и Соединенные Штаты. Я думаю, потому что совершенно было очевидно, что Вильнюсу надо по помощи обратиться к Соединенным Штатам, которые теперь свою игру играет, свой флирт с лукашистами и с их режимом начали. Это, если вас интересует мое мнение, это не будет никаких результатов из этого флирта. Это ошибочно, опасно и наивно. Но вот с этим литовским эпизодом, я думаю, что Лукашенко, я как и говорил, будет добиваться снятия санкций, будет добиваться максимального. Будет добиваться, чтобы литовское государство, говорит, всячески старается подчеркивать, что это не политические переговоры какие-то, что это чисто технические переговоры на техническом уровне, что там чисто специалисты там из бюрократического и силового аппарата будут участвовать. Но это тоже такое, мы же понимаем, что по-любому это уже контакты и переговоры, и они по-любому, даже если участвуют технические лица, они имеют политический смысл, и в этом уже некоторая победа Лукашенко. И он будет стараться, чтобы как можно больше обескровливался и литовский бизнес, чтобы как можно больше. Мы говорим еще тут не только о минском режиме, мы же понимаем, что за всем этим стоят и русские, и они тут диригуют и играют свою тоже игру. Так русские и белорусский режим будут добиваться и открытия границ. Ну, короче говоря, такого, что можно будет выдать за капитуляцию Вильнюса, чтобы Вильнюс пошел на попятную. И уже мы умеем с этими как бы типа техническими переговорами, что я, как говорил, уже победа некая Минска и Москвы, мы имеем вот этот раскол в литовском обществе. Вот часть... Зразумела, так, Вітаўтас, але ж ўсё ж таки, падманяць мы, пэўна, так думаем. Так, а вось Польшча адчыніць две свае пункты пропуска праз мяжу, а Літва адкрые ці не, і што потым будзе паміж Літвой і Польшчай, Літвой і Беларуссю? Ну, я думаю, мой прогноз, что Литва должна открыть эти свои пункты с некоторыми условиями, частью которых мы можем даже и не знать подковерными, чтобы Лукашенко начал выпускать заложников. Но нужно что понимать? В исторической, стратегической, так скажем, перспективе, да, мы же понимаем, что это только вопрос времени, когда граница будет все равно закрыта. И литовско-белорусская, и польско-белорусская граница, и латвийско-белорусская граница, и эстонско-русская граница, что вот эта вся граница между нашим флангом, как говорится, натовским флангом, и Белоруссией и Россией, она все равно будет закрыта. И это только вопрос времени, исторического времени. Ко всему этому катятся все геополитические процессы.
Ну, а, конечно, осадочек между Литвой и Польшей, он останется. Есть этот осадочек, и он уже, кстати, давний. Ну, потому что поляки, знаете, поляки, они большое государство, сильное государство, главное тут государство в нашем регионе. И они все время играют свою игру вместе с американцами. Они тут и в военном плане, и в геополитическом плане, и в экономичном плане. Даже в отношениях мы видим, особенно в экономичном плане, в отношениях с Украиной. Они имеют свою игру. Да, нас, маленьких таких соседей, как Литва, это нервирует, мы злимся. Ну что поделаешь, надо больше с ними говорить. Надо особую, специальную, очень интенсивную дипломатию с ними иметь. А пока у нас с этим, вот и этот пример показал, у нас проблемы. Зразумела. Дзякуй вялікі вам, Вітаўтас, што прыйшлі да нас у эфір. З намі быў вядомы літоўскі журналіст, палітычны аглядальнік Вітаўтас Бруверыс, з якім абмеркавалі сітуацыю вакол беларуска-літоўскай мяжы. Дзякуй вам. Дзякуй вялікі. Ну, дарэчы, рухаемся далей. Аўтар праграмы «Шухер-шоу» Андрэй Павук патэлефанаваў на гарачую лінію памежнага камітэта Беларусі і паспрабаваў даведацца, чаму яны не спыняюць палёты метэазондаў з кантрабандай. Ну, вось, давайте паглядзім, як гэта было і што яму адказалі на гэтае пытанне. В чем у вас вопрос? В том вопрос, что контрабанда, этот Вильнюсский аэропорт закрывается постоянно из-за того, что шары с контрабандой летят из Белоруссии в Литву. Так почему они летят? Что вы там делаете такое? Зачем вам это надо? Почему вы пропускаете эти шары по воздуху? Еще вопросы, кроме этого, есть? Так я ж задал уже. Можете написать обращение.бел. Да, могу Изъяснить свою написать. точку зрения, и будет вам ответ. А вы не в курсе, что летят шары, да? Спасибо большое, до свидания за звонок. Так что на здоровье. Прывітанне. Ці чулі вы, як мычаць прадстаўнікі дзяржаўнага пагранічнага камітэту Рэспублікі Беларусь? Сёння мы гэта паслухаем. Поехали. Здравствуйте, вы позвонили по телефону доверия службы собственной безопасности органов пограничной службы. Наш разговор записывается, представьтесь. Здравствуйте, Юрий Коршун. Я слушаю. А вас как зовут? Мы не представляемся. Хорошо, у меня есть факты о том, что совершается коррупция, а именно эти сигареты, контрабандные сигареты на шарах переправляются с территории Белоруссии на территорию Литвы и Польши. Пишем. Пишите. Секунду. Так, слушаю вас по факту. По факту того, что пограничная служба помогает переправлять контрабандные сигареты на воздушных шарах с территории Беларуси на территорию ЕС. А конкретный факт, что органы пограничной службы помогают? Ну кто у вас там главный? Кто у вас там? Конкретный факт, что органы пограничной службы помогают. Ну, летят шары, это факт. Вот летят они с территории летят шары Беларуси. дальше. Да, летят. Кто их запускает? А пограничная служба никак не пресекает эти Кто полеты. их запускает? Вот это вопрос. Кто их запускает? Почему пограничная служба не работает? Нет, вы сейчас позвонили на телефон горячей линии органов пограничной службы. Мы принимаем информацию о фактах правонарушений и неправомерных действий военнослужащих органов пограничной службы. Конкретный факт. Есть у вас, что органы пограничной службы замешаны в переправке сигарет? Они не препятствуют этому. Вы, наверное, не услышали. Мне нужен конкретный Ладно, факт скажу. для того, чтобы установить, кто это, где это. Лукашенко лично отправляет это все. Это вся информация у вас? А Это Лукашенко вся у вас Александр, информация? это достоверная У вас информация. вся информация? Подождите, дослушайте. Лукашенко Александр Григорьевич лично дал команду по гибридной атаке и отправляет эти... Еще раз представьтесь. Коршун Юрий. Отчество. Не скажу.
Новы выпуск праграмы «Шухер-шоу» Андрэя Павыка можна глядзець ужо сёння ўвечары, а потым шукайце праграму на YouTube-канале «Белсат Лайв». Там жа, дзе і наша раніца з Белсатам знаходзіцца. Зразумела, ну так ранішні эфір працягвае наш калега Андрэй Сульжыц. І привет, Андрей. Прывітанне. Что там пишут белорусы ў соцсетках? Так, беларусы ў соцсетках пишут шмат і публікуюць шмат, і пачнем свой агляд сёння з сацыяльных сетак з галоўнага тренду тиктоку апошняга тыдня. Блогеры, карацей, прыдумвалі пры дапамозе штучнага інтэлекту рабіць беларускія гарады нібыта звязанымі ніткамі. Можа быць, вы бачылі, але зараз паглядзіце. Так. Уважлівы глядач, напэўна, скажа, але ўчора вы ўжо паказвалі такі Менск. А сёння я вам скажу, што залез зноўку ў тикток, і там ужо падаспелі і іншыя гарады, і абавязкова мусім іх паказаць. Бачу я Магілёў, Маладэчна, Пінск, Берасце, і там яшчэ можа быць некалькі гарадоў. І вось сёння прапаную вам паглядзець. А ты не бачыў гэта? Бачу. А мы вчора бачылі. Таму глядзім на мілую сэрцу горадню. Увага на экран. Вось, калі ласка, так і працуюць гэтыя нейрасеткі. Прыгожа. Нейронитки. Нейронитки, какой, о боже. Вельмі міла. Файны каламбур у нас. Так, да. Нейронитки. Ну, цікаво. Пригожа. Да, вы бачылі, ехаў беларускі МАЗ з нітак, а от з нітак ён не гарыць, з жалеза гарыць. Вось такая справа. Добра, працягнем тэму, паглядзелі на горадню пад прызмай штучнага інтэлекту, і цяпер давайте перайдзем да іншага тренду і да той самай горадні, але тренд гэты, як я казаў, ужо змяняем. Справа ў тым, што горад любы, і тым ліку беларускі, мае не толькі свой знешні некі выгляд, але і гукавы, унутраны, і нават гук. Кожны горад, аказваецца, мае свой гук. Вось так от глыбака. Мае сваё асаблівае гучанне, і вось такі тренд новы з'явіўся ў тиктоку. Цяпер давайце уважліва паслухаем, як, на думку інтэрнаўтаў, гучыць горадня. Увага. Так. Ну, вот подобно до других городов. Ну вот інтэрнаўты пішуць, што гэта горадня. Насамрэч, усе гарады адрозніваюцца, мне здаецца, па гуку. А хотите, я вам задам вельмі такое недарэчнае пытанне. Інтэлектуальнае. Недарэчнае. А які гук у вашага горада больш за ўсё асацыюецца? Не ведаю, ну... Я як Мінчук могу сказаць, што, напэўна, з гукам агучкі ў метро. О, сапраўды, так, розныя станцыі. Стадыён Дынамо. Стадыён Дынамо. Гук чаго там? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Добра, тады паедзем далей, глыбей троху ў Беларусь, у Рэчыцкі раён, які стаў хітом у тиктоку на гэтым тыдні. Там пабудавалі плот з пластыкавых бутэлек. Жыхары вёскі, чырвоная кветка. Якая назва прыгожая. Спадзяюся, гэта сапраўды гонар кветка, а чырвоная она па колеры, а не некая там, да, з адсылкай... Не па сутнасці. 1900 пачатку гадоў. Карацей, гэты плот стаў не толькі мясцовай славутасцю, але і пакрыў карыстальнікаў у тиктоку. Каментатары сышліся ў меркаванні, што гэта вельмі ўдалы прыклад другаснай перапрацоўкі і народнай вынаходлівасці. Глядзім. Ось так чалавечак проста ехаў, і на табе, увага, плот зроблены з пластыковых бутэлек цалкам. І вот все, што мы бачым, я не ведаю, вельмі крэатыўна. У адным квадраціку змяшчаецца, ну, калі так паглядзець, штук па 30 гэтых пластыковых бутэлек. І цікава, гэта набывалі адразу бутэлькамі ці з напоямі. Вот это... Хто ж яго ведае? Як яно там атрымалася. Але дзякуй табе ўсё роўна. Дзякуй, Андрэй. Чакаем цябе з аглядам каментароў нашых гледачоў і цікавосткамі з соцсетак. Мы ж нагадваем, што чакаем вашых гісторый кахання да беларускай мовы. Ды што абмяжоўваць? Пішыце пра ўсё, што вас хвалюе. Ну, а мноства беларусаў на гэтым тыдні ўсхвалявала нобелеўская лаўрэатка Светлана Алексіевіч. У інтэрв'ю іспанскай «Эль Паís» пісьменніца адказала на пытанне, як яна ставіцца да адмовы ад рускай мовы ва ўкраіне. Цытую. Я супраць, але думаю, што гэта часовая з'ява, выкліканая адчаем, а не пастаянная тэндэнцыя. Урэшце, мовы, якія пакінулі пасля сябе каланізатары ў Афрыцы, сталі шляхам да цывілізацыі. Так сказала Алексіевіч. І гэты адказ ускалыхнуў беларусам. Глядзім сюжэт. Нобелеўская лаўрэатка, пісьменніца Святлана Алексіевіч апынулася ў цэнтры моўнага скандалу пасля інтэрв'ю выданню «Эль Паís». У ім яна заявіла, што адмова ад расейскай мовы ва ўкраіне часовая з'ява, выкліканая адчаем,
і што мовы каланізатараў, як у Афрыцы, сталі шляхам да цывілізацыі. Пры гэтым яна падкрэсліла, што выступае супраць расійскай агрэсіі, хоць і працягвае пісаць па-расейску. Рэакцыя ў соцсетках была бурнай і ў асноўным негатыўнай. Сярод іншых з крытыкай выступілі Зянон Пазняк, філосаф Павел Баркоўскі, але найбольш гучна выказаўся блогер Стась Карпаў. Ён абвінаваціў Алексіевіч у неразуменні сутнасці каланізацыі, нагадаў, што Расія не была каланізатарам, а акупантам. Карпаў адзначыў, што гісторыя Беларусі – гэта гісторыя еўрапейскай цывілізацыі, якая была знішчаная асветнікамі з Масковіі. Беларусы ў каментарах падтрымалі пазіцыю Карпава. Карыстальнікі назвалі выказванне Алексіевіч абразлівым і імперскім па духу, адзначаючы, што пасля расійскай агрэсіі гаварыць пра цывілізатарскую ролю Расіі недапушчальна. Пазней у каментары Белсату Алексіевіч заявіла, што, магчыма, яе няправільна пераклалі. Я беларуская пісьменніца і пішу па-расейску. Магу паўтарыць, што я хацела сказаць. Вінаватая не мова, вінаватыя палітыкі, якія карыстаюцца гэтай мовай. Ува мне жывуць 3 мовы: украінская ад мамы украінкі, беларуская ад бацькі беларуса і расейская, на якой я выгадавалася. Я супраць, але думаю, што гэта часовая з'ява, выкліканая адчаем, а не пастаянная тэндэнцыя. Урэшце, мовы, якія пакінулі пасля сябе каланізатары ў Афрыцы, сталіся шляхам да цывілізацыі, і гэта вельмі добра. Паводле Алексіевіч, яна жыве на скрыжаванні 3 культур, і яе словы трэба ўспрымаць у гэтым кантэксце. Аднак нават пасля тлумачэння пісьменніцы дыскусія ў беларускіх і украінскіх соцсетках не сціхла. Шмат хто лічыць, што яе пазіцыя выглядае спробай абараніць не мову, а культурную спадчыну, якая стала зброяй у руках агрэсара. Каб абмеркаваць гэту непростую сітуацыю, да нас у студыю прыйшоў беларускі музыка Зміцер Папко, ён жа Вінсент. Вітаем, Зміцер, рады бачыць вас у нашай студыі. Добрый день, доброй раніцы. Зміцер, ну вось глядзіце, становіш з думкай Алексіевіч з аднаго боку непростае пытанне забароны расійскай мовы ва ўкраіне, з другого боку неасцярожнае параўнанне з эпохай каланізатараў. За яго набелянка, амаль што павінілася. І вось пытанне, ці павінен быць гэты суд лінча над нашай славутай суайчынніцай? Як вы мяркуеце? А хотите чаю? З малінавым варэннем. Так. Ну, нам все ж таки трэба абмеркаваць гэтую тэму, як бы не хацелася ад гэтага адысці. Ведаеце, я думаю так, што для пачатку увогуле трэба зразумець, што адбылося. І я вось так падумаў, калі вось неўтральна паглядзець увогуле, што адбылося, давайте вось зробім праекцыю, потому что, разумееце, гэта ж мы вот у трэшы жывём ад нараджэння, а ёсць народы, которые жывуць, скажем, больш нармальна, і гэта суседнія народы, славянскія народы. Ну вось глядзіце, давайте зробім праекцыю такую. Вось, напрыклад, польская пісьменніца, пісьменніца з Польшчы, которая прынцыпова не гаворыць на польскай мове, а гаворыць, напрыклад, па-славацку. Вот я журналісты пытаюць па-польску, яна ім па-славацку, як бы, всё жыццё, як бы, это прынцыповая пазіцыя. І яна, значыць, кажа, а вот я лічу, што в Чехії павінна быць больш славацкай мовы і больш славацкай літаратуры. Вот чехі павінны рабіць так і так і так. І я нагадываю, гэта пісьменніца з Польшчы, якая не размаўляе па-польску, яна вучыць чэхаў, як жыць. Згодны, дзікае становішча. Гэта дзікая сітуацыя, што мы тут увогуле абмяркоўваем. Гэта проста, каб зразумець, што адбылося. Ну, калі згадаць, што ўжо за 70 год Светлане Александровне, то, мабыць, гэта не цяжка вывучыць беларускую мову, як яна сама кажа. За 30 гадоў цяжка. Ну, добра, слухайце, справа тут не ў гэтым. За 30 гадоў можна было і вывучыць, але, зноў жа такі, тут яе выбар. Але тут жа ж праблема ў іншым, што яна абразіла украінскі народ, значыць, фактычна паказаўшы прыклад вось гэтай каланізацыі некай дзіўнай, параўнала, ускосна, але параўнала украінцаў з некімі афрыканскімі папуасамі, разумееце? Гэта накладае на наш народ проста адбітак. Такія выказванні трэба сачыць проста, што гаворыш, потому што, все-таки нашы людзі чамусьці вось любяць, калі дзядзя за мяжой па галоўцы пагладзіў, і хтосьці мае ўзнагароду некага, нашы людзі да
гэтага чалавека ставяцца, о, яго трэба слухаць, і яго меркаванне, як бы трэба шанаваць, і гэтак далей. Ваша пазіцыя зразумела мне. Мне цікава, вось, дарэчы, яе выказванне, наколькі яно сапсуе адносіны да беларусаў ва ўсім свеце і ва ўкраіне. Ну, яно, канешне, ну, тыя, хто прачытаюць, яны, канешне, абразяцца, і тут нам трэба сказаць, дорогі украінцы, выбачце, будь ласка, ця людина не прадстаўляе наш народ, і ця яе прыватная думка. Мы так не думаем. Таму што тут же ж трэба ведаць, ну, кантэкст, як бы заявіць такое, што, значыць, тут прыйшла цывілізацыя і украінцаў бедных, як афрыканскіх папуасаў, Москва неяк цывілізавала. Ну, прабачце, калі Кіевская Русь існавала, на месцы Москвы быў лес, там воўкі бегалі па лесе, як бы, ну, калі Кіевская Русь існавала. Мова украінская, яна больш старажытная, чым за расійская мова. Мова украінская і беларуская маюць адзіны корань, старажытна-рускі. Значит, маскоўская мова потым з'явілася там пад уплывам таксама фіна-угорскіх групаў моваў і царкоўна-славянскай. Дарэчы, ну, гэта відавочна, што расійская мова это зусім іншая мова, чым беларуская, украінская. Калі мы мелі вялікае княства літоўскае, самую вялікую дзяржаву ў Еўропе, это не яны нас цывілізавалі, это мы іх цывілізавалі. У іх не было еўрапейскіх стыляў. Барока адкуль у Маскву прыйшло? Ад нас барока ў Маскву прыйшло. То бок, ну, так. Тут просто неправда. Як бы... З боку гісторыі, так, мы ведаем аб гэтым. Зразумела, ўсе, хто ведаюць гісторыю, хто ведае даты, але, ну, не абараняючы Алексеевич, але вось працягваючы гэты наш паход у гісторыю, такое пытанне. Ну, вот, як вам падаецца, калі былыя калоніі дагэтуль размаўляюць на языке каланізатараў. Вось гэта, зразумела, не гордасць і не пастава для таго, каб браць за прыклад, але ж так ёсць. Вось як з гэтай гістарычнай падзеяй быць? Ну, глядзіце, так. Тут залежыць ад таго, да чаго мы ідзём і што мы хочам зрабіць. Як бы, так? Тут трэба паставіць некую задачу, і в залежнасці ад гэтай задачы, ну, трэба нешта прыдумаць. Ну, глядзіце, ну, калі вы хочаце ісці на ўсход, напрыклад, у Расію, то все добра, трэба пашыраць расійскую мову, расійскую літаратуру. Ніхто туды не ідзе. Ніхто не хоча. Мы таму тут і знаходзімся. Мы таму тут і знаходзімся. Ну, вось. Ну, я так падазраю, што гэта прадэмакратычная, як бы, частка грамадства хацела бы ісці ў Еўропу. Ну, на сённяшні дзень гэта еўразвяз, ясна, што гэта нерэальна, як бы, на сённяшні дзень, но перад намі будзе гэты выбар калісьці, так? Ну і глядзіце, тут проста элементарная развязка. Значыць, любая дзяржава і краіна, якая хоча вступіць у еўразвяз і вступае ў еўразвяз, вот, яе дзяржаўная мова гэтай дзяржавы, яна становіцца афіцыйнай мовай еўразвяза. І вось, напрыклад, балгарская мова, літоўская мова, французская мова, гэта раўнапраўныя мовы ў еўразвязе, роўныя, неважна, эстонская, там 1,5 мільёна чалавек, і французская маюць роўны статус, і гэта афіцыйныя мовы еўразвяза. Цяпер глядзіце, пытанне такое. Калі мова нашага ўсходняга суседа заяўляецца як геапалітычны фактар, дзеля якога яны пад прыкрыццём абароны гэтай расійскай мовы, значыць, абараняюць там расійскамоўнае насельніцтва Донбаса, напрыклад, і гэтак далей, тое, што спадарня Нобелеўскі лаўрэат прапануе пашыраць, вось што будзе. Цяпер пытанне, паглядзіце, Еўрасаюз ці прыме такую дзяржаву з расійскай дзяржаўнай мовай? Пашырэнне, я мяркую, ўсё ж такі не пра пашырэнне гэта было. Не, сэнс у тым, што як бы нас не прымуць з дзяржаўнай расійскай мовы, таму што гэта ж фактар дэстабілізацыі, разумееце? І калі мы сюды ідзем, ну вот ваше пытанне, калі мы сюды ідзем, то нам усё роўна так ці сяк трэба ісці да дзяржаўнай беларускай мовы. На сённяшні дзень гэта нерэальна. Вось, ну, будуць як бы гады і дзесяцігоддзі, калі мы нечага хочам дасягнуць некую канкрэтную мэту, трэба ісці да беларускай мовы і пашыраць беларускую мову. Ну, вось вернемся да Святланы Алексеевич, все ж таки. Хтосьці кажа забраць мікрафон у яе, але ў гэты мікрафон яна шмат чаго зрабіла для Беларусі. Можа, не так і ціснуць за гэтую памылку на яе? Глядзіце, я думаю так, што мікрафон можна не забіраць, як бы, так? Хай яна кажа. Просто пытанне, ці мы павінны гэта трансляваць і выносіць, разумееце? Таму што вот мы зараз абмяркоўваем гэта вот 10 хвілін,
А Да, на жаль, мала часу на гэта ўсё, але да. нам важна будаваць беларускі пантэон герояў, беларускі пантэон герояў, так? Вось. Святлана Алексеевич не адносіцца да беларускага пантэона герояў. Чалавек, который, прабачце, не размаўляе нават на сваёй мове, мы яго не можам вставіць беларускі пантэон герояў. А вось, каб нешта карыснае вось вам сказаць, напрыклад, вось ёсць, напрыклад, Барыс Кіт. Дзякуй Богу, што нас хапае сапраўдных герояў. Гэта сапраўдны быў навуковец беларускі, который, значыць, адкрыў у навуцы ракетнае паліва. Дзякуючы яго даследаванням ракеты паляцелі ў космас. І гэта вялікі навуковец, і ён ніколі не цураўся беларускай мовы і ніколі не цураўся тым, што ён беларус. Ён на пачатку стагоддзя адкрываў беларускія школы. В Беларусі яго садзілі за гэта в турму, потым яму давялося эміграваць і стаць выбітным навукоўцам і быць беларусам да канца жыцця. Паглядзіце яго інтэрв'ю, пачытайце, хто такі Барыс Кіт. Так, Зміцер, згодны. Вось, на жаль, не хапае нам часу на такія размовы. На жаль, усё ў эфіры гэта хутенька. Пэўна, наступным разам нейкім мы з вами празмаўляем далей, але зараз сёння дзякуй вялікі, што былі, за вашыя думкі і за вашы імкненні, вось, якія разам з намі. У нас у гасцях быў музыка і аматар беларушчыны Зміцер Папко, вядомы пад сцэнічным імем Вінсент. Дзякуй. Дзякуй. Зміцер. Тым часам трывожныя навіны далетаюць да нас з беларускіх лясоў. Спіс занесеных у чырвоную кнігу жывёл, забітых з дазволу ўладаў, папоўніла рысь. Рысі ў Беларусі найбліжэйшым часам можа скараціцца. У Віцебскай вобласці ўпершыню за 40 гадоў падстрэлілі аднаго драпежніка. Фота з мёртвую жывёліную апублікавала беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў у сваім тэлеграм-канале, назваўшы здарэнне трафейную здабычаю. Незвычайны вынік палявання. Першы трафей рысі ў паляўнічых угоддзях БТПР быў паспяхова здабыты ў шаркаўшчынскай паляўнічай гаспадарцы. Віншуем з полем. Паляванне на рысь, нягледзячы на тое, што від занесены ў чырвоную кнігу, дазволілі летась на пастанову Александра Лукашэнкі, пасля чаго жывёліна займела бінарны прыродаахоўны статус. Рашэнне патлумачылі павелічэннем папуляцыі. Аднак паводле Міністэрства прыродных рэсурсаў летась у Беларусі налічвалі ўсяго 1315 рысяў, у той час як від прызнаецца стабільным пры наяўнасці больш як 1500 асобінаў. Таксама сёлета ўпершыню за дзесяцігоддзе ладзілі сезон палявання на бурага мядзведзя. Першую жывёліну застрэлілі яшчэ ўлетку. Пры гэтым дакладных звестак пра колькасць мядзведзяў на гэты момант няма. Аднак вядома пра падазрона хуткі прырост папуляцыі. Паводле Белстату, ў 2019 годзе ў Беларусі было прыблізна 19 мядзведзяў, а ўжо ў 2022 700. Частка работнікаў Акадэміі навук выступала супраць палявання на чырвонакніжных жывёлінаў, бо рысь і мядзведь своеасаблівыя санітары лесу. Драпежнікі рэгулююць колькасць іншых відаў, у тым ліку аленяў і ласёў, якіх за апошнія гады стала значна больш, пра што павялічылася колькасць ДТЗ з іхным удзелам. Сезон палявання на рысь працягнецца да 31 студзеня. Дазвол дзеяць у 15 раёнах Віцебскай вобласці, у 14 Гомельскай, у 2 Радзенскай і ў 8 Менскай. Ну вось, паляванне падаюць як хобі для сапраўдных мужчын. Аднак не бачу нічога геройскага ў гэтым забіцці бяззбройных жывёл. Ну, лепш пайти ў тір, да там пастраляць менавіта. А я радуюся, што натуральныя футры сышлі з модных подіумаў. Хіба засталіся толькі штучныя. Вось. А як выглядаць у гэтай халады стыльна, прыгожа, нам распавядзе наша стылістка, суаўтарка YouTube-канала Fashion Lunch Ганна Прышывалка. Ось, будзе вам о чым зараз паразмаўляць. Вітаем, Ганна. Праходзьце света да мяне, так, паразмаўляем. Так. Сапраўды зараз ужо, сапраўды становіцца холадна, напярэдадні зіма, і я як стыліст заўважыла, што вельмі часта ў гэты перыяд мы нібыццам бы забываем пра тое, што вопратка можа не толькі сохраняць цяпло, але і быць упрыгожваннем. І таму давайте паглядзім, што мы можам сёння дадаць у наш гардэроб, каб выглядаць стылёва, яскрава, трэндава і каб нам усё ж такі было цёпла. І пачнем з таго, што хіт
гэтага нынешняга сезона, восені і зімы, гэта так званыя кардыганы. Зараз гэта такія кофтачкі з гузікамі на ўсю даўжыню сперадзі. Пэўны час таму яны былі такія, памятаеш, аб'ёмныя, оверсайз, вялікія. Зараз, наадварот, гэта як таксама на мне сёння, гэта такія маленечкія па стане кофтачкі з гузікамі. У чым іх асаблівая якасць? Іх можна вельмі па-рознаму стылізаваць. Іх можна запраўляць, можна не запраўляць, можна зашпільваць на адзін гузік, на пару гузікаў, поўнасцю зашпільваць. І першым слоем, так, другім слоем, пад жакеты, апранаць на цішоткі, на сукенкі, Да твару вельмі пасуе. на кашулі, так. Ну і, канешне, абіраць самыя розныя колеры. Зараз гэта будзе асабліва. Якраз такі пудравы, ружовы, зялёныя, шакаладныя колеры. І за кошт такіх рэчы можна вельмі добра аздобіць і стылізаваць свой зімовы гардэроб. Таксама прапаную звярнуць увагу на прынты, якія зараз будуць асабліва актуальныя. І гэта такі трошкі незвычайны рэтра-прынт, які не ўсім падабаецца, але я правіла звярнуць на яго. Так, ромбы. Так, за кошт таго, што іх пэўны час не было, зараз яны выглядаюць свежо. І што можа быць добра? За кошт таго, што гэта невялічкія плямкі, мы такім чынам можам дадаваць больш колераў, больш нейкіх адценняў да нашага вобразу і зноў-такі гуляцца так з стылізацыяй. Ну і таксама ж у мяне прыклад зноў-такі з кардыганам, які зноў жа такі дае магчымасці стылізацыі мнагаслойнай, што таксама можа быць і цёпла. А, дарэчы, увогуле ромбы каму яны пасуюць? Да ўсім яны пасуюць. Галоўнае, каб яны падабаліся. І колеры, якія тут ужываюцца, каб таксама падабаліся і было яшчэ з чым спалучаць у вобразе. І, канешне ж, палоска. Трудна сказаць, што палоска... Так, што яна калісьці была не актуальна, можа быць заўсёды, але зараз яна асабліва такая цікавая, яскравая і зноў жа такі можам такім чынам дадаваць колераў. І на гэтым прыкладзе яшчэ б хацелася звярнуць увагу на такую мадэль, умоўна назовем яе а-ля пола, якая звычайна ў нас у цішотках ідзе і летам, але зараз мы яе таксама пераносім на халодны перыяд. Асаблівасць яе то, што мы маем каўнерак і невялічкі шэраг маленькіх гузікаў. Таксама вельмі класны спосаб розных стылізацый мнагаслойных, бо, напрыклад, пад такую рэч мы можам апрануць кашулю, як бы гэта дзіўна не гучала, і у нас кашулю, і атрымоўваецца падвоены каўнерак. Гэта стылізацыя, якую прыўнёс брэнд Miu Miu, і яна зараз вельмі папулярна і выглядае незвычайна. Таму паспрабуйце. Таксама можна выкарыстоўваць падобную мадэль, але без рукавоў, такую пола камізэльку. Пінжак. Так. І таксама, альбо таксама яшчэ нейкі першы слой, і зноў жа такі мы фарміруем мнагаслойны вобраз. Вельмі мне падабаецца. Не нагружвае гэта фігуру? Не, мнагаслойнасць, можа быць, яна не ўсім падыходзіць, але калі мы кажам не пра такі аб'ёмны оверсайз рэчы, мы бачым, што гэта дастаткова такія танюткія, так? І на зімовы перыяд гэта файная гісторыя, таму што мы можам трошкі якісьці слой зняць, альбо зноў-такі апрануць, калі нам стала там трохі халадней ці цеплей, і гэта сапраўды дастаткова зручна. Яшчэ адзін тренд для тых, хто любіць цікавыя, незвычайныя тренды. Гэта жаночыя жакеты, якія стылізаваны на манер мужчынскага, такога ваеннага, нават гусарскага, вопраткі. І, як гэта заўсёды адбываецца, рэчы такія мускулінныя на жанчынах выглядаюць неверагодна жаноча. І на зіму таксама будзе прыгожа. І яшчэ адна навіна, да нас вяртаецца люрекс. І гэта таксама добры, цікавы спосаб дадаць разынкі да вашых вобразаў. Калі ласка, прашу карыстацца. Дзякуй, Ганачка, ўсё вельмі спадабалася, будзем насіць. Я маўчаў, як маўляла моя бабуля, там, дзе кажуць больш за адну жанчыну, мужчынам лепей маўчаць. Але ўсё ж такі дадам, на мой погляд, тут не хапае джинсу з начосам.
але для мужчынскага гардэроба зразумела. Але ўсё ж таки, Ганна, дзякуй вялікі, ведаем, што можна і цёпла, і стылёва быць зімой, узімку. І гэта вельмі пазітыўна. Дзякуй, Ганна, дзякуй. А зараз мы паглядзім, што яшчэ пазітыўнага і добрага адбываецца ў свеце. Любімца наведвальнікаў лонданскага музею прыродазнаўства гіганцкага дыраназаўра упрыгожылі калядным чырвоным швэдрам. Святочны выраб для рабатызаванай рэптыліі ў 12 разоў цяжэйшы за звычайныя. Але што зробіш, калі памеры дагістарычныя? Калі вам спадабаўся швэдар, падобны арнамент можна набыць у сувенірнай краме музею. Даходы ад продажу адзення пойдуць на навукова-даследчую дзейнасць і падтрыманне працы музейных вучоных. Мы супрацоўнічаем з цудоўным сацыяльным прадпрыемствам Not Just, якое здымае з тыраназаўра меркі і стварае для яго незвычайны швэдар. На гэта сыходзіць каля 3 кілаграмаў бавоўны, прыблізна 15 гадзінаў на выраб і каля 2 гадзінаў на тое, каб апрануць яго. Апранаць мясцовага тэрэкса да калядаў ужо зрабілася традыцыяй. Ідэя стварыць такі швэдар узнікла ў музеі пасля цяжкага года, калі колькасць наведвальнікаў рэзка скарацілася ў выніку пандэміі. Цяпер новы строй для тыраназаўра штогадовы незвычайны спосаб прыцягнуць новых гасцей. Гарачы шаклад, глінтвейн, ласункі і цацкі ручной работы. У Еўропе стартуе сезон калядных кірмашоў. У Лондоне зазяла Карбане-стрыт. Святочны сезон адкрыла інсталяцыя All is Bright з феерверкамі і музыкай. У Берліне арт-шоу Forest Winterlight спалучае індустрыяльныя руіны і зімовыя пейзажы, ствараючы незвычайную атмасферу з перавернутымі ялінкамі і светлавымі інсталяцыямі. А ў Вене перад палацам Шэнбрун адкрыўся традыцыйны кірмаш з рамеснікамі глінтвейнаў і запаўкамі для дзяцей. Жарт і раскоша ў адным флаконе. У Нью-Йорку на аукцыёне Сотбіс 18 лістапада выставіць на гандляванне 100-кілаграмовы унітаз з 18-каратнага золата. Арт-аб'ект створаны італьянцам Маўрыцьо Катэлянам. Цана стартуе ад 10 мільёнаў долараў. Катэлян вядомы тым, што ператварае звычайныя рэчы ў гучныя заявы пра каштоўнасць і абсурд сучаснага мастацтва. І цяпер пытанне толькі адно – хто купіць арт-унітаз? Як у кінагісторыях паводле раманаў Агаты Крысці. У Італіі запусцілі люксавы цягнік ля Дольче Віта Орент Экспрэс з вінтажным інтэр'ерам, джазам, бліскучай латунню і меню ад шэф-кухара з 3 зоркамі Мішлен Хайнца Бека. Ведаеце, у дзяцінстве, калі мы ўначы глядзелі забойства ва ўсходнім экспрэсе, калі чыталі кнігу Агаты Крысці, мы ўсе марылі аднойчы пракаціцца на ўсходнім экспрэсе. А цяпер, што яшчэ лепш, у нас ёсць свой уласны ўсходні экспрэс – салодкае жыццё. Італьянскі экспрэс душэўны, поўны эмоцыяў. Гэта выдатнае падарожжа. Цягнік прапаноўвае 8 эксклюзіўных маршрутаў, якія ахопліваюць 14 рэгіёнаў Італіі, ад Тасканы і Сіцыліі да Даламітаў. На борце бездакорны сервіс, вытанчаныя віны і атмасфера сярэдзіны 20-га стагоддзя, калі падарожжа было не пра хуткасць, а пра стыль. Перавознік абяцае раскошу і настальгію, але і кошт адпаведны. Ад 3,5 тысяч евраў за ноч да больш як 12 тысяч за працяглыя маршруты. І зноў з намі Андрэй. Андрэй, што пішуць нашы гледачы, якія каментары наконт беларускай мовы, сваіх адносінаў з беларускай мовай, наколькі нам падабаецца, і ўвогуле аб тым, што ўжо ўбачылі ў нашай праграме? Ну, мне, як беларускаму філолагу адукаванаму, проста грэе сэрца ўсё тое, што я сёння там начытаў, прачытаю і, уласна, для вас. Пішуць нам, хто як, а я беларускамоўны з дзяцінства, люблю нашу мовачку. Файна. Пішуць нам... Шмат хто на мову перайшоў у 20-м, як і я. Для сапраўды, это быў такі Рубікон, пасля якога было шмат людзей, якія, прынамсі,
прынамсі, спачатку людзі паставіліся прыязна да мовы, як бы успрынялі яе, а пасля ўжо і пераходзілі. В любым выпадку не можна взяць і 20-30 гадоў развіцця перакрошыць. Але ёсць белсат, які заўжды працаваў толькі па-беларуску. Але ёсць белсат, які заўжды працаваў толькі па-беларуску, таму мы тут зараз і знаходзімся. І ў каментарах нашых пішуць, прычым хто піша, а Вожык Патрыёт, паміж іншым, наш самы сталы глядач. І ён піша, што белсат можа залічыць сабе ў заслугі маю беларусізацыю, якая адбылася ў 2021 годзе. Залічылі. Цудоўна. Ёсць, унеслі ў спіс. Вешаем медаль. Белсат не мае ніякага ўплыву на маю беларусізацыю. Яшчэ такое меркаванне можа быць. Сапраўды, беларуская мова мае ўласную. Існавала троху і раней за белсат. Так. З гэтым мы згодныя. Беларуская мова проста як скарбонка цудаў. Калі аднойчы адкрыў, потым цягне яшчэ. Ну, я вось, напрыклад, калі пачала займацца беларускім фальклорам у тэатральнай студыі госціцца, то я пачала вельмі любіць, бо наша кіраўніца любіла беларускую мову і так вось нас прывучыла размаўляць па-беларуску, любіць беларускую культуру, цікавіцца гэтым всім, беларускай гісторыяй. Ну, гэта было ў малым узросце, так. 13 гадоў я прыйшла. Але беларуская, да, мова, конечно. Дарэчы, я гадоў у 13 упершыню паглядзеў фільм з табой, Анастасію на кіналекторыі. Я вырас на тваіх. Давайте яшчэ апошняе. Усе мовы роўныя, шчыра вывучаў усе, але дзе больш практыкі, тая больш развітая. Лічу беларускую самай прыгожай, разнастайнай і шкадую, што быў перыяд, які надламіў яе развіццё. Нічога, зараз нагонім. Нагонім. Дзякуй, Андрэй, табе. Дзякуй табе, Андрэй. І дзякуй нашы даражэнькія чатлані за вашу актыўнасць, за вашу зачлівасць. Пішыце, выказвайцеся, стаўце лайкі і цісніце званочкі, каб не прапусціць ніводнага выпуску раніцы з белсатам. Напрыканцы першай гадзіны праграмы глядзім натхняльны кліп Андруся Такіданка, вядома ж, на нашай прыгожай мілагучнай беларускай мове. Каб ветер гайдаў, як і кольвек калосе, каб у пару раз пачалася восень, піленуе ад згубы нябачныя восі. Валун пры дарозе, каб нам не застацца навек у аблозе, не скончыцца на холоднай падлозе, без знаку не знікнуць в астрозе знямозе, моўчкі трывае валун пры дарозе. Камень болю не чуе, атрута кляцьба, трапная куля над ім не пануе, ужо не пануе. Толькі што плача па сыну матуля, нікога не просіць аб дапамозе, піленуе ад згубы нябачныя восі. Толькі што жонка дарэмна галосіць, не сунецца з месца валун пры дарозе. Нельга яму быць жывым і каменным, бо перакуецца свет бокам гненна. Нельга яму мець сэрца і скуру, таму што імкне насустрач віхура, а за яго целам цвярдым хаваемся размаітыя мы. Гаротныя, годныя, неверагодныя, хаваемся мы ад бяды. Хаваемся усялякія мы, цвярозыя і ніякія, шляхетныя ці сярмяжныя, адважныя ці то прадажныя, за целам каменным на рубяжы, дай Божа жывым да світання дажыць. Нямножку дарогі спадчыны шыхты, хаваемся мы да пары. Сонца прамень наше
Ізноўку добрай раніцы. Новую гадзіну вы пачынаеце з намі на Белсаце. І ў студыі мы Олег Ціткоў і Святлана Зелянковская. Працягваемся даведавацца і абмяркоўваць з вамі самае актуальнае. І вось пра што будзе весціся ў бліжэйшыя хвіліны нашай раніцы. Владимиру Караткевичу 95 гадоў. Удзельнікі тэатральнага праекта «Купалінка» прама ў студіі раскажуць і пакажуць, як крэатыўна адсвяткаваць дзень народзінаў любімага пісьменніка. Навошта Люблінская унія перакраіла карту тагачасных Беларусі і Украіны? Захапляльнае падарожжа ў гісторыю зробім разам з аўтарамі праекта «Сармацкі вуз». Зима не за горами. Что рабіць, как аккумулятор вашего аўто лёгка перазімаваў разам з вами? Займацца спортам, каб умацоўваць беларускую ідэнтычнасць. Чаму бы не? Смелыя ініцыятывы нашага госця, чэмпіёна свету па самба Сцяпана Папова. Ну, сябры, я хочу нагадаць, што сёння чакаем вашых расповедаў пра любоў да роднай мовы і гісторыі пра тое, як вы пачалі ёй карыстацца. Пішыце таксама свае меркаванні адносна таго, што ўжо было ў нашай праграме сёння і адносна таго, што яшчэ будзе. А наш калега Андрэй Сульжыц потым агушыць у эфіры самыя цікавыя каментары. Ну, а мы ж, нібыта на машыне часу пад назвай «Сармацкі вуз» адпраўляемся ў эпоху Люблінскай уніі і павязуць вас і нас, зразумела, Віктор Шукіловіч і Тімох Акудовіч. О, Тимох, дык я ведаю гэтае месца. Гэта літоўскі пляц у Любліне. Вось там помнік Люблінскай уніі. Дык гэта тут падпісалі унію? Не, унію падпісвалі на Сойме, а Сойм праходзіў у замку. Мы яшчэ туды з табой сёння дойдзем. Але ж у замак все не памесціцца. Ну, то літоўская дэлегацыя, это ж паслы, іх слугі, проста вольныя шляхцічы, нейкая войска яшчэ з імі. Там уже больш за 1000 чалавек было. Дык вось літоўская дэлегацыя стала вялікім лагерам на полі за сценамі Любліна. Вось на гэтым месцы. Таму гэты пляц так і называецца. І добрае поле тут было, і што яны адсюль хадзілі ў замак пешкі? Ну, хто пешкі, хто на канях. Кіраўніком дэлегацыі быў Мікалай Радзівіл Руды. Вельмі вядомы палітык, ваяр, ну, магнат, відавочна. Але, відаць, дыпламатам ён быў так сабе. Таму што вельмі яго напружвала атмасфера на Сойме, ну, там пастаянныя інтрыгі, прэсінг з боку польскай дэлегацыі, нейкія абвінавачванні. І ён у нейкі момант не вытрымаў. Праз месяц пасля пачатку перамоваў, 1 сакавіка, ён вечарам вярнуўся сюды, на пляц, у лагер, і загадаў сваім людзям зварочвацца. І калі раніцай сюды прыйшлі польскія дэлегаты, то ўбачылі, што ладнай часткі літвінаў проста няма. Яны з'ехалі. О, хітры мужик прыдумаў. Вось узяў іх на жыўца. І што яны цяпер будуць рабіць? Ну, як паказала гісторыя, сам сябе абхітрыў. Пасля ад'езду літоўскай дэлегацыі Жыгімонт Аўгуст быў вельмі расчараваны і раззлаваны. Але ён меў развязаныя рукі, бо Сойм фармальна быў адкрыты і мог прымаць рашэнні. Таму кароль пайшоў на жорсткія дзеянні. 5 сакавіка Сойм прыняў рашэнне пра адарванне ад ВКЛ і далучэнне да Польшчы падляшскага ваяводства. У маі месяцы такое ж рашэнне было прынятае па валынскім ваяводстве, пасля па кіеўскім і брацлаўскім. Падляшша і амаль уся Украіна пераходзілі пад уладу кароны. Новы выпуск «Сармацкага вуса» глядзіце на Белсаце ў панядзелак і потым шукайце на Белсат Лайв. Раім усім, хто цікавіцца супольнай гісторыяй Беларусі і Польшчы. Ну, а аматарам гісторыі быў і пісьменнік Владимир Караткевич, дарэчы, 26 лістапада, прабачце, яму споўнілася 95 гадоў. Нашы госці раскажуць пра імпрэзу да юбілея любімага літаратара.
З намі кіраўніца студыі Купалінка Наталья Локіць і удзельніца студыі Версавія Трэгіс. Прывітанне. Дзякуй, што прыйшлі да нас. Вітаем, Наталья, вітаем, Версавія. Ну і адразу да кіраўніка пытанне такое важливое. Вот расскажите подробязнее про імпрэзу. Што гэта будзе адбывацца? У чым яна і калі? Так, пачну з канца. Так. Адбывацца яна будзе 27 лістапада, о 19 гадзіне на плацы Канстытуцыі. Гэта калісьці была вітрына Дому Всходняга. Так. Зараз там працуе Купалінка 3 разы на тыдзень. Вось. І гэта імпрэза, якую ініцыявала наша моладзь і дарослая група. І мы вельмі задаволены як інструктары, таму што гэта была іх ініцыятыва, канешне, дзякуючы нашай клапатлівай працы. Вось. І назвалі мы гэтую імпрэзу, напэўна, такім чынам. Народныя чытанні Караткевіча. Чаму? На пачатку думалі, што гэта будзе такая хатняя імпрэза, такая будзе толькі вось у нашай Купалінцы праходзіць, але... Кватэрнік такі, да? Так, кватэрнік. Але калі пачалі прыходзіць да нас далучацца госці, мы зразумелі, што народная любоў да Караткевіча вялікая, і таму яна перарасла вось гэты кватэрнік, і зараз чакаем мы і гасцей, я не буду спойлерыць, і мы гэта адмыслова не прапісваем у сваіх соцсетках, хто да нас прыйдзе, але прыйдуць... Некая таямніца. Да, таямніца, і таму я думаю, што мы запрашаем усіх. У тых, каго сэрца адгукаецца на Караткевіча, а гэтага ж не можа быць, каб яно не адгукалася. А мы запрашаем усіх да нас на імпрэзу. Версавія, а чаму менавіта такі фармат вы абралі і прапанавалі настаўнікам вашай студыі? Ну, агулам мы хацелі што-небудзь... Па-першае, накуль гэты год Купалінка хацела прысвяціць Караткевічу. Вось, і гэта як такая першая імпрэза, і тым больш павязана з тым, чаму мы хацелі прысвяціць. Вось. Я спадзяюся, што нават калі прыйдзе шмат людзей, то ўсё яшчэ гэта будзе такая атмасфера родная, лямпавая, так, што кожны будзе сябе адчуваць як дома і... Вам хацелася гэтай утульнасці, напэўна, так? Так, так. Утульнасці. Ну, вось, у сувязі з гэтым тады зноў павяртаюся да вас, Наталья. Пытанне такое. Вось вы распавялі пра пляцоўку, дзе, калі, што. А вось не было такой думкі, каб гэта было адначасова на некалькіх пляцоўках, каб гэта быў некі такі флэш-моб. Можа, даже не на некалькіх пляцоўках у Варшаве, а вось па ўсій Польшы, ці далей і ў Літве таксама. Дарэчы, прямо здымаецца з языка, таму што акурат зараз, слухайце, зараз наша студыя, яна і робіць такі экскурс куды. Увесь гэты год наш навучальны быў прысвечаны творчасці Владимира Караткевіча. Трэба сказаць, што... Цалкам год. Да, год. Чаму? Мы не можам працаваць несістэмна. За намі вялікая студыя рознаўзроставая, і это, напэўна, адзіная ва ўсёй Польшчы, беларуская такая пляцоўка адукацыйна-культурная, якая ахоплівае ўсе ўзросты. Таму трэба, нам, кіраўніцтву, трэба думаць стратэгічна і сістэмна. Таму год гэты быў прысвечаны творчасці Владимира Караткевіча. Мы запісалі усе аўдыёказкі Владимира Караткевіча. Мы зрабілі відэо «Чортаў скарб» казкі Владимира Караткевіча. Так, але ж мы кажам пра імпрэзу. І слухайце, вось, зараз куды мы пераходзім далей? Мы пераходзім на тое, што казкі Владимира Караткевіча, адна з казак Владимира Караткевіча, якая ставіла якраз моладзевая група «Жабкі і чарапашкі», яна перакладаецца на польскую мову, і мы ў снежні будзем паказваць гэтую казку ўжо на пляцоўках ліцэяў польскіх. То бок мы нясем нашу ліцэяў, да, разам з фрэштатамі, якія ладзяць таксама наша моладзь. І мы паказваем нашу культуру, нясем нашу беларускую культуру ўжо польскаму гледачу на іх роднай мове. Такім чынам мы
напэўна, у нас ёсць такая надзея і, можа, такая вера ў тое, што вось гэтая імпрэза, пачатак, ён стане пачаткам распаўсюджвання якраз творчасці Уладзіміра Караткевіча. І калі гэта будзе адбывацца на розных пляцоўках, мы будзем толькі за. Версаве, мне вельмі цікава, як ішла падрыхтоўка да гэтай імпрэзы, увогуле, колькі спатрэбілася часу, якія творы падбіраліся, у чым быў выбар гэтых твораў. Што ж такога ўнутранага нам падросці? Ну, агулам мы по большасці, у нас заняткі ідуць так, што ёсць пагадзінна з выкладчыкамі, і мы проста заставаліся або пасля, або калі там ёсць час менавіта падчас гэтых заняткаў, усе разам садзіліся ў кола, так на падлозе, утульненька сабе з гітаркай, і чыталі вершы, по большасці вершы, і таксама троху прозы, але ўсё роўна больш вершы. Просто чыталі хто што хоча, каму штосьці, можа, дома спадабалася. Часамі таксама нам выкладчыкі дапамагалі, можа, з прачытаннем, з зразуменнем чагосьці. Шмат з гітарай спявалі менавіта вершаў. Таксама Самі музыку прыдумвалі? Ёсць ужо песні на творы Уладзіміра Караткевіча, і гэтыя песні таксама на імпрэзе прагучаць. І трэба сказаць, што не толькі, глядзіце, бо не толькі, мы настолькі шмат павыбіралі вершаў нашы, для нас дзеці, нашая моладзь, што мы нават працуем з імі і онлайн збіраемся, калі ў нас ужо не хапае часу, каб ужо адтачыць ужо такое майстэрства. Светлана ведае, што это такое, што верш гэта асаблівая такая форма літаратурная, якую трэба ўсё ж такі разумець, чуць і так далей. І гэта так класна, калі яны самі звяртаюцца да цябе: Наташа, я хочу з табой папрацаваць онлайн, давай. І мы збіраемся, і мы працуем яшчэ і онлайн, это вельмі такая. Ну вось, глядзіце, дарэчы, вас клічуць фанатамі Караткевіча. Ну ось, насамрэч, а ці ёсць другія паэты ці пісьменнікі, з якімі вы працуеце ў студыі, якіх, ну, я не ведаю, вывучаеце, неяк штосьці з імі робіце, з іх творамі? Канешне. Ну, хто, напрыклад? Слухайце. Ну, слухай, уважліва. Слухайце, мы увогуле, як бы, даем... А Версаве, дадабай. Вельмі шырокі такі корпус беларускай літаратуры нашым удзельнікам нашай студыі. Чаму? Таму што нехта прыходзіць толькі знаёміцца з беларускай літаратурай, нехта ўжо дасведчаны ў гэтым, і так далей. І таму, слухайце, вельмі такі прыклад таго працы з рознымі аўтарамі, гэта калі мы ўзяліся за п'есу Сергея Кавалёва «Заяц варыць піва». І тут такая атрымалася, такая, ведаеце, матрёшка. Чаму? Таму што гэта п'еса Сергея Кавалёва, напісаная па вершы і казцы Уладзіміра Караткевіча і пераасэнсаваная ўжо нашымі удзельнікамі. То бок, фінал гэтага спектакля мы ўжо дараблялі, ён стаў сучасным. І такім чынам мы даем нашим удзельнікам там вершы Караткевіча, Коласа, Крапівы, Богдановича і так далей. То бок мы працуем на гэтым матэрыяле, гэта аснова. Ну, даем вершы іншых аўтараў і даем слова Версаве, насамрэч. Версаве, а чаму менавіта Караткевіча так любіць у вашай студыі, і які ваш улюбёны твор? Ну, я думаю... Я больш была заўсёды ў групе з падлеткамі, часамі з дарослымі. Агулам адгукаецца найбольш все ж такі цікавасць твораў. Тое ж пра кнігі, тое ж «Дзікае паляванне караля Стаха». Падлеткі, дзеці чытаюць проста і не адрываючыся ад гэтага, і гэта як штосьці іншае ад усяго, што было ў школе там і так далей. Вось. А ці чытала ты пра падлеткавае каханне, такую аповесць «Лісце каштана»? «Лісце каштана». Я чула пра яго, але не чытала. Трэба. Дапамагчы трэба, калі не так. Ну, слухайце, і вось... Так. І вось, ну, мы крышку закранулі тэму планаў там і далейшага чагосьці, вы казалі пра штосьці там у снежні. А вось увогуле, што яшчэ, з якімі аўтарамі, акрамя ліцэяў польскіх, якія планы? Вось куды яшчэ пойдзем з нашай беларускай літаратурай прыгожай? На якіх мовах? Да, планы ў нас
нас вельмі шмат, і мы максімальна зараз інтэгруемся ў польскую культуру такім чынам, што несем сваю беларускасць ужо на мове нашай той краіны, у якой мы зараз жывем. Вось. Наперадзе каляды. Гэта заўсёды. Святлана, вось, яна пацвердзіць, што заўсёды это у нас вельмі вялікае такое свята, дзе бяруць удзел усе групы, а у нас, дарэчы, ўжо іх 8 групаў рознаўзроставых ад 3 гадоў до 60+. Вось. І у калядах бяруць удзел усе групы адначасова. І вось. Таму наперадзе каляды, наперадзе супраца з Сергеем Кавалёвым, з якім мы будзем рабіць прэм'ерныя чытанні, нам такі давер аказалі. Мы будзем зноў прыходзіць да нашых спектакляў, якія мы толькі паказалі па аднаму разу. Гэта агульныя планы, або толькі вашы, а ў маладзёвай групы ёсць у маладзёвая група акурат вось жабкі і чарапашкі лесу вось казку. Я, дарэчы, удзельнічаю в адным спектаклі, раскрою секрет. Да, таксама мы рыхтуемся. Света наша там ганаровая акторка наша. Тебе пора долучацца до Купалінкі. Пора. У нас усе ўзросты бярэм. Завіце, прыйду, прыбягу. Завем. Дякую вам, Наталья Версавія, за такую цікавую размову, за такую добрую ініцыятыву, якую вы нам прапануеце. А ўсіх жадаючых запрашаем на гэтую імпрэзу, хто мае ахвоту і мажлівасць. Чакаем і вас. Дзякуй вялікі. У гасцях у раніцы з Белсатам былі Наталья Локіць, кіраўніца студіі Купаленка, і удзельніца гэтай студыі Версавія Трэйс. Караткевіч любіў гумар і сатыру, як і стваральнікі праграмы «Хай так». Давайте паглядзім, посмеемся разом. Мы приветствуем вас на чемпионате Беларуси по колке дров, где белорусские звезды, чиновники, спортсмены и другие будут соревноваться, чтобы вновь победил Александр Григорьевич. Так что давайте приветствуем нашего главного претендента на победу Александра Лукашенко. Я не понял, а почему людей так мало? Ну, Александр Григорьевич, на постпродакшне дорисуем. А получится? Ну, а почему не получится? Голоса ж мы вам дорисовали, что мы людей не дорисуем. Ну ладно, давай тогда начинать, а то мне еще Умку в 5-й раз за день кормить, чтоб я на его фоне не такой толстый был. Начинаем! Давай, молодцы! Ну а пока наш лидер готовится нанести свой мощный удар, я напомню, что главный его соперник, это первый заместитель Гродненского облсполкома, уже выступил и весьма удачно. Он сам себе отрубил руку, чтобы уж точно сегодня не выиграть. Ну вот, наш первый готов начать, так что поехали! Не понял. А чего это оно не дается, как Мисс Беларусь в 2001-м? Ну-ка еще разок давай. Как видим, Александр Григорьевич дает фору бревну, и сейчас у него обязательно все получится. Так, надо собраться. Это просто дерево. Это не НАТО, нечего трястись. Я и на экономику разломал, что с поленом не справлюсь. А твою мать, а? Так, все получится. Григорыч, получится? Ты бюджеты рубил, надежды белорусов на светлое будущее рубил. Один раз Качановой рубанул, что ты полено не разрубишь. А вот мы видим, наш лидер готовит свой коронный удар. Давайте поддержим Александра Григорьевича. Александр Григорьевич! Так, блин. Ну все, готовься, полено. Ща получишь. Блин, главное, чтоб глаза открыл. Да, черт с его глазами, главное, чтобы границы открыл. Блин, ну что мы людям скажем теперь? Что он за лидер такой, если Полена расколоть не может? А мы скажем, что Полена наш разведчик, а наши разведчики не колятся. А что мы про падение скажем? Ну, скажем, что это новый вид спорта от президента, лежание на земле. Тут тебе и любовь к нашей родине. Понимаешь? И вот. О, а еще скажем, что Лукашенко не изменил своим принципам. А ты как? Ну, ты смотри, он как и за кресло, так и за топор синими пальцами держится. Ну, о, очнулся. Ну что, расколол? Нет. Но очень сильно дрожала. Прям было видно, что он вас уважает. Да. Ну, хоть кто-то.
Андрей, про одну імпрэзу мы з Олегам і гасцямі ўжо расказалі. А куды раіш схадзіць ты? Значыць, прапаную нашым шановным гледачам цягам гэтага бліжэйшага тыдня незвычайны план на вечар, аднак не цэлага тыдня, а толькі пятніца, ў кожную лістападаўскую пятніцу. Калі раней вы ніколі не чулі гучанне аргана, а мы чулі. Мне падабаецца вельмі. Але калі вы не вслухваліся і хацелі бы гэта працягнуць, каб гэта дзеянне было доўгае і каб яно вам паспела полюбіцца, то бярыце і записвайце сабе ў нататнік, што кожную пятніцу у лістападзе а 19:30 у касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі праходзяць канцэрты арганнай музыкі для ўсіх ахвочых. Всё гэта дзеянне адбываецца ў Менску на плошчы Свабоды 9 у касцёле Святой Панны Марыі. Калі ласка, прыходзьце, калі хочаце паслухаць арганнай музыкі і троху узбагаціцца і культурна, і, мажліва, кажуць, што вот такія гукі з духовых інструментаў і фізічна негде памагаюць. Яны прям у глуб заходзяць, гэта вельмі прыгожа. То за лячэннем душы просім вас, калі ласка, на плошчы Свабоды 9. Да. А яшчэ куды? А яшчэ куды? У батанічны сад. Вы не паверце, калегі, што ўжо восень і нашы шановныя гледачы могуць зірнуць за акно і пабачыць там голыя дрэвы, але ўсё адно батанічны сад адкрывае новы сезон унікальнай цытрусавай атмасферы. Там у нацыянальным... Іспанія да нас. Гэта Іспанія ў батанічным садзе ў цэнтры Менску. Запрашаюць вас у ліманарый. Ліманарый, якое прыгожае слова. Тую самую аранжарэю, дзе можна трапіць у сапраўдную трапічную казку ледзьве не пасярэдзіны зімы. Дарэчы, снег жа выпаў сёння, але ўсё адно можна пагуляць сярод зялёных дрэваў. Унутры лімоны, апельсіны, мандарыны, лаймы, рэдкія гатункі іншых цытрусавых. Карацей, падчас экскурсіі вы прагуляецеся сярод вечна-зялёных дрэваў і паназіраеце, як проста на вачах спеюць вось гэтыя сакавітыя плады. Экскурсія доўжыцца амаль што 40 хвілінаў, 10 рублёў, і, калі ласка, і вы ўжо... І лімоны, і лаймы на снегу. Да, у сонечнай Можна Іспаніі. снежкі рабіць, абгортваць гэтыя... Разнакаляровыя. Там можна так кідацца. Так, ну і давайте застанемся тады ў сталіцы. Гэтым тыднем ёсць дзе пацешыць вока і падняць сабе настрой. У адным з гандлёвых цэнтраў, палацу называецца ў Менску, сёння ўжо ідзе і да вечара будзе ісці юбілейная міжнародная выстава «Залаты гран-пры Беларусі». А гэта фестываль для ўсіх, хто любіць катоў. Выстава катоў. Вось яны прыгажуны на вашых экранах. Дзясяткі такіх пугнатых удзельнікаў розных пародаў, рэдкія, экзатычныя госці. Сярод іх будуць праводзіцца конкурсы прыгажосці, інтэрактывы для гледачоў і нават такое мерапрыемства, як бэбі-салон Касянятава. Это месца, где вы там можете прыйсці і знайсці сабе новага хатняга сябра. Таму, калі... Можа, нейкі квіз для катоў таксама будзе адбывацца там, не? Для катоў, для людзей не. Для людзей не. Людям навошта Таксама, гэта? дарэчы, лякуюць, як і арганная музыка. Ад дэпрэсіі дапамагаюць. Ад дэпрэсіі і... З катом да аргану. З катом да аргану. Здаравенькі будзеш. Каты не толькі тактыльна як бы лікуюць, мажліва, дэпрэсіўныя нейкія станы, але я шчыра кажу, у меня была траўма, і калі я паламаў руку, мне доктор сказаў: у вас кот ёсць? Я не зразумеў, чым лікавацца. Кажу: а як лікавацца? Он кажа: у вас кот ёсць? Я не зразумеў, што, чым там можа прыкол. Так, ёсць. А ён кажа, што калі кот муркоча, і калі яго пакласці на зламаную костку, то гэтыя мелкія вібрацыі яны дапамагаюць рухацца крыві. Амаль на вачах зацягваецца. Косткі сходзяцца. Карацей, прыходзьце туды, паглядзіце на прыгожых котикаў. Спецыялісты там вам распавядуць, як лепш разумець сваіх любімцаў, іх можна разумець, дарэчы, і цвярозаму, і даглядаць іх правільна. Уваход усяго, сябры, 10 рублёў, і вось гэтыя коцікі прыгажуны, пухнацікі вашай увазе. Можна будзе іх дакрануцца да іх, можна сабе ўзяць дадому, можна проста паназіраць. А можна проста пабыць. Ну, я заўсёды радуюсь, колькі ўсяго адбываецца ў смутку, што не на ўсё магу сходзіць, дзе даехаць. Вось і часу няма, а тут яшчэ зіма набліжаецца. Зусім не лішні будуць парады з сюжэта нашага калегі пра тое, як правільна падрыхтавацца да халадоў у сэнсе акумулятара вашага аўто. З надыходам першых маразоў многія аўтааматары сутыкаюцца з праблемай стогнам мёртвага стартэру. У большасці выпадкаў вінаваты акумулятар, які быў проста не падрыхтаваны да зімы. Як жа зрабіць так, каб вашае аўта завялося ў -20, а то і ніжэй? Давайце разбірацца.
При низких температурах химичные процессы внутри аккумулятора запавольваюцца. Ёмістасць падае, а ўспрыняцце зараду пагаршаецца. При гэтым рухавіку цяжэй пракруціцца, бо аліва загустела. Стартару трэба больш энергіі. Калі акумулятор і так на мяжы, першы ж мароз лёгка яго дабівае. Якія бываюць акумулятары? Сёння на рынку можна знайсці некалькі катэгорыяў. Класічныя сервісныя свінцова-кіслотныя з коркамі, праз якія можна праверыць электраліт і дадаць дыстыляваную ваду. Даступныя і адносна танныя, але патрабуюць перыядычнага догляду. Нясервісныя, герметычныя, без коркаў, менш выпарэнняў, лепш трымаюць зарад, але калі пачаліся праблемы, падлячыць іх будзе цяжэй. AGM DEFB – сучасныя варыянты для аўтамабіляў сістэмы Start-Stop. Яны лепш вытрымліваюць частыя запускі і глыбокія разрады, але і каштуюць даражэй. Незалежна ад тыпу, правіла простае. Для зімы акумулятар мусіць быць максімальна здаровы. На прыкладзе вось гэтага акумулятара мы можам паглядзець, што ён не падрыхтаваны да зімы. Мы бачым тут мінусавую клему, якая акісленая. Гэта здараецца, калі у корпусе акумулятара ёсць пэўныя шчыліны і выпараецца электраліт. Так ездзіць нельга. Акісленую клему трэба абавязкова ачысціць, зняць, апрацаваць шчоткай або спецыяльным ачышчальнікам, пасля нанесці ахоўную змазку. Асабліва важна добра прыціснуць і надзейна зафіксаваць менавіта мінусавую клему. Ад якасці кантакту залежыць правільная праца ўсёй электрасістэмы. Што рабіць узімку, каб акумулятар жыў даўжэй? Не ўключайце адразу ўсе опцыі: абагрэў сядзенняў, шкла, магнітолу да запуску рухавіка. Спачатку запусціце мотор, потым ужо астатняе. Не круціце стартарам больш за 10-15 секундаў запар. Зімовы ранак мусіць пачынацца са смачнай кавы, а не з праблемаў пад капотам. Крыху падрыхтоўкі восенню і ваш акумулятар скажа вам шчыры дзякуй упэўненым пускам у любы мароз. Сябры, у нас у студыі чэмпіён свету па самба, заснавальнік братэрства спартсменаў і ўладальнік клуба адзінаборстваў СП Клаб Сцяпан Папоў. Степан, вітаем вас. Вітаю вас. Добрый день. И первое питание. Я вось недавно убачила у Фейсбуку пост паэта беларускага Владимира Некляева, што ён трэнуецца у вас. Як увогуле праходзяць трэніроўкі знакамітасцяў? Ці неяк яны адрозніваюцца ад звычайных трэніровак? Ці не адзіны ён там? Можа, яны капрызнічаюць знакамітасці? Не, ён вялікі малайчына, ён прыйшоў да залі, я ўбачыў, што ён можа падцягнуцца разы 4-5, пры мне падцягнуўся. Мы працуем з гумамі, бо ён рабіў аперацыю на калена, у яго там ёсць праблемы і больш такая лічэбная фізкультура з каленам. Але ён занімаўся і барацьбой, і боксам, і яшчэ можа па ворагу так добра ўдарыць. Таму трэніроўкі у яго такія персанальныя, пад яго патрэбы калена і агульнага развіцця. Ну вось, аб чым хочацца спытацца? Ну вось, пра назву СП Клаб, гэта ж Сцяпан Папоў Клаб, так? Нет. Верно разумею? Нет, гэта не Сцяпан Папоў Клаб, гэта Smart Performance. Smart Performance, ось, у нас такія былі думкі. Сцяпан, ну вось, раскажыце, калі ласка, як вы далучаеце спорт да культуры? Вы шмат аб гэтым гаворыце. Ну, ці наадварот, я не ведаю. І як ваша вось гэтая спартовая супольнасць уплывае на нацыянальную гордасць і нацыянальную ідэнтычнасць? Шмат інфармацыі пра гэта, вось, пра гэтае ўзаемадзеянне, але не зразумела, як насамрэч. Ведаеце, яшчэ 2 гады таму з'явілася ідэя правесці вось нешта такое, што аб'яднае беларусаў, украінцаў, палякаў. І мы вырашылі зрабіць волейбольны аматарскі турнір, дзе сабралася 16 камандаў, па 6 удзельнікаў. Яны былі беларусы, палякі, украінцы, і мы дзеліліся ў выпадковым выпадзе лесаванні ў розныя каманды. І гэта была мэта сустрэцца нам усім разам, аб'яднацца і дзеля перамогі змагацца на гэтых спаборніцтвах. І вось у наступныя ўсе мерапрыемствы, якія я арганізоўваў, таксама закладваўся культурны код і наша ідэнтычнасць, што мы беларусы. Мы запрашалі нашых вядомых беларусаў, як гульцоў. То есть праз удзельнікаў? Праз удзельнікаў, так. Яны распавядалі там пра Беларусь потым, таксама музыкі. А як вы маўляеце, усе на адной мове на нейкай? Разумееце, палякі, беларусы?
Да, палякі, ну, разумеюць нашу мову. усе мы разумеем польскую, але і палякам таксама часткова разумела наша беларуская мова. Ну, украінцаў дакладна мы адзін аднаго разумеем. То есть гэта наш бок запрашае, а украінцы ці палякі сваіх знакамітасцяў запрашалі ў гэтыя турніры? Но прыходзіў народны дэпутат Польшы у нас на вось астатні турнір гуляць. Украінскія таксама музыкі, ну, для Вроцлава яны больш-менш там знакамітыя. Якія музыкі украінскія? Ну, якія гуляюць там, вы іх, ну, напэўна, не ведаеце, яны больш вулічныя музыканты, але ва Вроцлаве яны там маюць сваю там аўдыторыю. Трэба, калі б свае ведалі, гэта ўжо добра так распаўсюджваць. Вось, наколькі я ведаю, у вас ёсць уласная сістэма трэніровак Combat Fight System. Так. Як і чаму она ўзнікла, і ў чым яе унікальнасці, якія асаблівасці ў яе? Ці, можа, штось пакажаце на мне? Абавязкова пакажу. Фрі-самба, так яно называецца, бо я сам самбіст, але я самба не выкладаю. Да самба не гатовы зараз. І не хачу самба выкладаць, і таму ось мы робім такую сістэму. Яна ёсць сістэма паясоў, яна больш для падрыхтоўкі і аматараў, і дзяцей. І вось гэта сістэма... Так, я прынес пояс, і мы якраз учора здавалі экзамены на паясы, на бела-жоўты. Гэта жоўты пояс наступны. І таму вось у сістэмы паясоў закладзена ўменне падаць. Гэта самае галоўнае для спортсмена і единоборца. Жоўтыя падаюць лепей? Жоўтыя ўжо ўмеюць ламаць рукі, ногі і рабіць удушэнне. І выходзіць гэтых. Так. А бела-жоўтая, вось мы зараз здавалі, гэта... Ёсць белы, жоўты і бела-жоўты. Бела-жоўты з такой полоскай. Гэта нейкая такая пасярэдзіне, не тое, не сёе. Так, вы все верно, маеце рацыю. Гэта пасярэдзіне. І учора здаваў і хлопчык 11 гадоў, і здаваў хлопец, якому ўжо 45 гадоў. Яны здавалі разам адзін на адным, рабілі гэтыя прыёмы. Гэта тэхніка устойкі, тэхніка упарты, фізічная падрыхтоўка і, як я казаў, уменне падаць, што самае галоўнае. І калі да мяне прыходзяць людзі і па сістэме паясоў мы работаем, і он потым кажа, я дзесьці паслізнуўся на тэнісе, а я так добра упаў, я твае трэніроўкі мне вельмі дапамаглі, не трэба траўму. Дай мне жоўты пояс, да, адразу. Можа, што-небудзь паспрабуем зараз? Ну, калі у Сцепана штосьці будзе такое... Практыкаванне падзеннем. А на жоўтым поясе гэта ўсё скончыцца, альбо есть штось далей, там, чорны... Не будзе такога руху наперад? Бела-жоўты, жоўты – гэта самая база, аснова. Калі ўжо жоўты маеце, можна ўжо ісці далей. Не, потым яшчэ памяранчовы, там зялёны, сіні. Таму чорны таксама і карычневы таксама дакладна. Але яшчэ толькі мы прапісваем гэту сістэму, бо гэта больш для аматараў. Самы вышэйшы, гэта які колер? У нас прапісана, што гэта чорны пояс. Чорны. Так, але пакуль яго яшчэ ніхто не можа дасягнуць, таму што яшчэ распісана сістэма паясоў толькі да жоўтага. Бо гэта не толькі сістэма. Запытацца, да чорнага яшчэ не мае ўласнай сістэмы. Так, бо мы зараз працуем, каб FCFS, наша сістэма стала відам спорту ў Польшы. Мы хацім закласці федэрацыю, ужо ствараем, гэта трэба 3 клуба стварыць, яны ўжо створаны, і зарэгістравацца як федэрацыя. Гэта будзе свой такі від спорта. Распавядзіце нам пра яго падрабязней. Вось што уваходзіць у гэты від спорта? Чым там трэба займацца или што рабіць? Гэта барацьба. Яна падобная нешта паміж джиу-джитсу, дзюдо і самба. Але вось свая сістэма, яна дазваляе... Гэта мікс той самы, які вы ўласна распрацавалі? Так, гэта ўласна распрацованы мікс. У нас есть сайт, у нас ёсць свае правілы, таксама, дзе можна іх паглядзець. І проста унікальнасць у тым, што гэта больш так вось для аматараў, што няма такога, што ты можаш адным прыёмам ці болевым атрымаць паразу. Там трэба ці 2 болевых зрабіць, ці 2 прыёма, каб людзі, якія борюцца ў партары, маглі пабароцца з тымі, хто ў стойцы, без рызыкаў, і наадварот. І сістэма яшчэ па паясам, што кожны жоўты пояс змагаецца з жоўтым поясам. Калі у цябе вышэйшы ўзровень, ты ўжо пераходзіш у наступную групу. Я ўжо праводзіў уже некалькі такіх турніраў для аматараў, дзе людзі, якія займаюцца там хто 3 тыдні, хто месяц, хто 2, яны адзін за адным змагаліся і засталіся вельмі задаваленыя і без траўмаў. Ну, цікава, вернемся да... Мы ведаем, што у вас ёсць планы развіцця па Польшчы, а, напрыклад, Літва, іншыя краіны, ёсць жа беларусаў шмат і ў іншых краінах. Па ўсім свеце, так, каб усіх аб'яднаць вашу гэту унікальную сістэму. Так, мы рабілі турніры ўжо ў Нямецчыне, ўжо зрабілі некалькі турніраў. І таксама гэта федэрацыя, калі будзе здесь заснована, гэта будзе як міжнародная федэрацыя, могуць далучацца людзі з розных краінаў. Як вам падаецца, яна будзе заснована? Няма ніякіх там праблемаў да таго, каб яе не было? Я думаю, так. Праблема гэта рэсурс, гэта час, бо шмат чаго залежыць на мне. Як я напишу правіла, як гэта ўсё выпрацуе. Ўсё на вашым баку. Ну, 10-70% на мне.
Добра. Ну, вось, глядзіце, 70%, каб федэрацыя была на вас, і яна з'явіцца тут, у Польшы. Вось Света пыталася пра іншыя краіны. То есть, вось гэтая маштабнасць, гэты ход, каб працаваць з беларусамі, вось, былі ў Нямецчыне, там, дзесьці яшчэ. Гэта ўсё ёсць у планах ці не? Конечно. Планы у мяне амбітныя. Вялікі, так. Так. І вось проста новая зала, якую адчыніў, яна дае магчымасць гэтага вось развіцця, новага кроку. А што зрабіць, каб ваша ініцыятыва была паспяховай? А раптам беларусы не захочуць пайсці ў клуб? Вось цікавае пытанне. Ну, вось так. Ну, у меня ж не дакладна для беларусаў. У меня сістэма сама, она міжнародная. Ага. І тут я хачу яшчэ раз падкрэсліць, каб не блытаць. Фрысамба – гэта асобна ад сістэмы Smart Performance Club. Фрысамба – гэта від спорта, які мы развіваем, а Smart Performance Club – гэта датычна майго ўжо клуба, дзе сістэма крок па кроку. У мяне трэнера па акрабатыкі, па стрэчынгу, по сілавому адзінаборству, спецыяльна такія сілавыя падрыхтавання. І калі дзеці прыходзяць 5-6 гадоў у клуб, мы іх не адразу вядзем бароцца ці драцца. Мы хацім, каб яны падрыхтаваліся, маглі рабіць кувыркі, акрабатычныя элементы, былі расцянуты, маральна падрыхтаваны да адзінаборстваў. Таму што часта такое заўважаеш, што прыходзяць дзеці, яны нічога не могуць, не ўпасць, нічаго, і яны потым пасля 3-4 трэніровак расчароўваюцца ў адзінаборствах. І таму гэта трэба паступова рабіць. І вось ужо сістэма для больш дарослых, вось моя фрысамба і па паясах, яна дазваляе ў адзінаборства ўходзіць паступова. Вось таму і степ-бай-степ, і смарт-перформанс гэта вось такія вось назва нашага клуба. Вось мы шмат чулі пра вашы летнікі, пра вашы фестывалі. Вось што ў іх? Збіраюцца спартоўцы, так, якая там унікальнасць, таксама асаблівасці? Які ўплыў на вашу ўсю дзейнасць гэтай фестывалі і летнікі? Распавядзіце трошкі пра гэты фестываль і летнікі. Добра, летнік гэта вось Святаслаў Кісялёў, мой сябра, ён ініцыятар, я там больш як трэнер, быў уже 3 гады, мы ездзім, беларусы прыязджаюць, мы з імі займаемся. Александра Герасіменя вучыць плыванню, я вучу фізічным падрыхтаваннямі. І вось ёсць ідэя проста пашырыцца, такія летнікі рабіць не толькі летам, можа рабіць на канікулах. І дзеці там проста знаёмяцца таксама з беларускай культурай праз спорт. Ты робіш практыкаванні, займаешся спортам і размаўляеш на беларускай мове, узгадваеш нейкі беларускую культурных дзеячаў, нашы моменты, гісторыю. І я лічу, што гэта вось вельмі важна і хочацца гэта закласці. І ў сваіх фестывалі па волейболу мы таксама закладаем культуру нашу, любыя падэі, любыя ідэі, бо сам па сабе волейбол, спорт дзеля спорта мне не цікавы. Гэта ўжо спорт, а нашы турніры гэта нешта больш. Дарэчы, а як вы сталі беларускамоўным? Як вы да гэтага прыйшлі? Таму што мы гэтае пытанне задаем сёння ў эфіры нашым гледачам. Як прыйшлі да беларускай мовы? Ці з дзяцінства любілі размаўляць? За што вы любіце беларускую мову? Можа, якія ёсць любімыя словы беларускія? Ведаеце, я заўсёды размаўляў на расійскай мове, дома я таксама размаўляю на расійскай мове, але у меня столькі зараз у асяроддзі... На трэніроўках, дарэчы. На трэніроўках больш на расійскай, бо ў нас ёсць... І на польскай, я спрабую на польскай больш размаўляць, каб ужо вучыць язык на практыцы. Але ў меня столькі сяброў, якія размаўляюць так прыгожа на беларускай мове, я калі з імі пачынаю размаўляць, ну, мне такая аддушана, што вось так прыемна. Потым на расійскую пераходзіш, неяк так вось трошкі дыскамфорт адчуваеш. А ёсць нейкі команды ў самба па-беларуску. Напрыклад, там нешта такое сказаць. Каманды. Ну, само самба, зноў кажу, гэта расійскі больш від спорта, таму яго не выкладаю і не хачу быць датычным больш да самба. І не я адзін так. Самаабарона без аружжя. Да, пасля 22-го года. А фрысамба гэта больш міжнародны. Там каманды на ангельскай мове, а бразкі на японскай, а барацьба ў партары ўжо таксама на ангельскай мове, як і з адзінаборстваў ММА. Каб усім было зразумела. Степан, вось глядзіце, нас, дарэчы, са Светланай вельмі цікавіць, што ў нас шмат часу сядзячай работы. Мы ўсё ж і шмат людзей, беларусаў таксама сядзячы ўсё. Штосьці можа ёсць, што трэба рабіць, каб гэту жыднасць... Практыкаванне, каб зняць, напрыклад, стрэс, ці энергічнасць сваю узбадзёрыць. Так, глядзіце. Да, галоўнае гэта надыхательнае гэта практыкаванне. Вы можаце ўстаць, і галоўна размяцца, каб дзесьці штосьці не заціснулася ў плечах. Таму становімся звычайны удох, выдох, расслабілись. Удох, выдох. І так зрабіць разоў 10, потым абавязкова расцягнуцца. Ногі на шырыні плеч. Так, ногі на шырыні плеч. Потым
трошки... Не на абцасах, конечно, так? Так, трошки расцягваемся мацнее за рукой. Гэта нічога не рвецца, не скрыпіць, гэта вядоўцы робяць абавязкова у две стороны, зарадку. кады размінаемся. І фізічнае практыкаванне, у вас ёсць стуль. Так, вы можете вось так зрабіць. Гэта мой мікрафон, напэўна. Рабіць такія. Каб усцяжыць, можаце одну ногу падняць. Каб усё, можете две падняць ногі. Па две? Да, это я жартую. Крыху пазней две падняць. Так, мікрафончык. І вось собственнай вагой, і яшчэ калі ёсць гумкі. Гэта гумкі, дзе заўсёды ў дэкатлоне можна купіць, і практыкаванне з гумкамі ў розныя напрамкі, яна вельмі добра. Знойдзеце час, адыдзеце дзесьці студыі ў комнату, зробіце практыкаванне, будзьце сябе добра адчуваць. Дзякуй за гэтую параду і ввогуле дзякуй за тое, што прыйшлі да нас, Сцепан, усё паказалі, расказалі і далі паспрабаваць, як кажуць, так? Сёння ў студыі у нас быў Сцепан Папоў, чэмпіён свету па самба, заснавальнік братэрства спартсменаў і ўладальнік клуба адзінаборстваў SP Club. А мы ж з вами паглядзім кліп «Наві Бэнд». Холодный ветер обвивае мае сны. Навошта Богу бачыць горы на зямлі? У гэтым горадзе згубіліся і знайшлі. Мы прысвячалі маладосці ўсе песні. Мы чулі праўду сярод шэрых праспектаў і абяцалі заставацца навечна. Дзе маё сонца будзе свяціць шэрае неба, шэптам крычым сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Дзе маё сонца паліць кастры, чорнымі крыламі здымаюць пыл, сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Где мой родный кут, где мои облаки, песни по дворах, золотые ночи, вернется весна, вернется ночи. Где мой родный кут, где мои облаки, песни по дворах, золотые ночи, вернется весна, вернется ночи. Где моё солнце будет святить у шэрае неба, шэптам крычым сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Где моё солнце паліць кастры, чорнымі крыламі здымаюць пыл, сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. І нарэшце Андрэй зараз нам распавядзе, што вы накаментавалі нам на сённяшнім эфіры. Так, і зноў такі нагадаю, мы запыталіся вас пра беларускую мову агулам, як вы да яе прыйшлі, што вам ёй падабаецца і гэтак далей.
гісторый пра нашу родную мілагучную. І вось піша нам Владимирович спадар. Як кажуць, вучыце беларускую мову, і вам не трэба будзе думаць, вам звоняць ці званят, таму што вам тэлефануюць. Цікаво, так, ёсць такое. Точно. Так. Штось яшчэ такое? Вітаюць нас з Міншчыны, у нас вельмі прыгожа, ўсё ў шэрані, хрустам пад нагамі як шкло. І тут не сказана пра мову стаўлення, але такімі словамі напісана, што хрустам пад нагамі шкло. Каментары ўсе на беларускай мове. Як кажуць, то я ўжо прачытаў, я на пачатку 90-х пайшла ў БДУ на філфак, менавіта на беларускую мову. Раней не было чыста беларускага факультэта, а быў беларуска-рускі, але потым пры заканчэнні адзін звярнуў справаводства па-беларуску. Звярнуў, маецца на ўвазе прыбраў. Так. А адзін, это там ёсць адзін таварыш. У нас, да. Дарэчы, трэба было, напэўна, запытацца ў гледачоў іх беларускае любімае слово, самае любімае. О, а ёсць Такая твоё? Танечка. Ёсць? Мне каханне. А у вас, малады чалавек? Усё, што ёсць па-беларуску, ўсё добра. Заляцацца. Заляцацца. А мне падабаецца слова імпэт, якое вельмі... Маю імпэт да чагосьці. Маю імпэт заляцацца. Каханне. Красіў каханне. Так. Вось нават зайздрошчу тым, піша нам Вожык Патрыёт, хто ад пачатку рос у беларускамоўным асяроддзі. Таксама зайздрошчу, не заўсёды так было. Хаця ў мяне была вёска, і па-беларуску там гаварылі даскону дзеды. А зараз размаўляюць там па-беларуску? Я вот не ведаю, я думаю, што там, на жаль, ужо ў тых вёсках скончыліся ўжо людзі, напэўна, іх там ужо даўным-даўно няма. Ну, зменшаецца колькасць людзей у вёсках, але ўсё-такі, калі застаюцца, на якой мове размаўляць там? А я пачала размаўляць па-беларуску ў 20 гадоў. Да гэтага эпізадычна. Шкада, розуму не хапіла раней. На тое час і капае. А я, дарэчы, калісьці настаяла на тым, каб беларускую мову агучылі беларускай мовай Анастасію Слуцкую, таму што яна была на расейскай мове першапачаткова, а я дабілася таго, каб яна была і на беларускай мове таксама. Ага. Ну, памятаем гэта. Я, дарэчы, таксама ўсё жыццё гаварыў і на беларускай, і на расейскай, але ўсё ж такі трэба адказаць, што на расейскай было больш. Але вось ужо потым, после нашых усіх гэтых з'яваў і зменаў, беларускай, зразумела, стала больш, і яна становіцца бліжэй. Ну, штось бліжэй. Яна мая, яна родная, яе цяпер, яна ўся. Вось акурат пацверджанне тваіх словаў. Чалавечак адзін. З дзяцінства ведаў гісторыю ВКЛ, але тое для мяне было як Атлантыда. Лічыў, што няма ўжо нашчадкаў ні літвінаў, ні крывічоў. Карацей, махнуў на ўсё гэта рукой. І тут 2020. Дзіва. Ёсць гэтыя нашчадкі, гэта мы з вами, паважаныя тэлегледачы. І дзякуй вам вялікі за тое, што вы былі гэтай раніцай з намі і застаецесь гэтай раніцай беларускую мову. Так. Няхай усё будзе добра ў гэтым дні для вас. А мы з вами развітваемся. Светлана Зеленковская, Андрей Шульц. Так, вітаем, сустрэнемся праз тыдзень. Да пабачэння. Да пабачэння. Добрага дня.